Навіны УНЕТ. Літаратурныя ночы з Васілём. Добрай ночы, усім добрай ночы. Зіма, спадзяюся, хутка ўжо скончыцца. Вось, і ведаеце, вельмі наша гераіня Канстанцыя Буйло, а мы працягваем пры яе наш аповед, працягваем наш серыял. Вельмі яна не любіла зіму за тое, што можна было так прастудзіцца і чмыхаць, падцягваць носам. Гэта я вельмі раздражняла. Гэта і мяне раздражняе, таму што я адчуваю, што я пачынаю прастуджвацца. Але мяне заўсёды ратуе выдатная паэзія. Мяне ратуе выдатная жаночая паэзія. І вось чаму мы працягваем гаварыць пра Канстанцыю Буйло, таму што гэта для мяне лекі, гэта лекі, я спадзяюся, для цудоўнай спадарыні Алены. Вітаю ўсіх. І для цудоўнай спадарыні Александры. І для цудоўнага пана Марціна, які з намі, прывітання. Вось, мы будзем лекавацца файнай паэзіяй Канстанцыі Буйло і не толькі паэзіяй. Вось, мінулы раз мы гаварылі пра яе дзяцінства. Мы гаварылі пра яе, ну так скажем, першыя крокі ў паэзіі. Калі яна, дзякуючы свайму тату, у 1907 годзе узяла ў рукі нумар нашай Нівы, убачыла там вершы Янкі Купалы і Максіма Богдановича, Якуба Коласа. І наколькі е ўсё гэта зачапіла, наколькі гэта натхніла, што она сама затым праз які там 1,5 гады пачала складаць свае першыя творы. Як мы памятаем, гэтыя першыя творы у 909 годзе гэта было 4 вершы, у 10 яшчэ некалькі вершаў, якія наша Ніва друкавала з радасцю, але яна тады хавалася за сваім братам Эдвардам Буйло, хавалася пад псеўданімам. І, дарэчы, да года 1972 многія літаратуразнаўцы нават думалі, што гэты вось нейкі загадкавы Эдвард Буйло, які з 909 года па першую палову 10 года друкаваўся, гэта нейкі таямнічы, магчыма, аднафамілец. Ну, а затым, як бы, гэтая таямніца раскрылася. Дык вось, яна друкавалася пад іменем свайго брата, але затым яна зразумела, што... Досыць, даволі хавацца. Трэба на прыкладзе любімага Максіма Богдановича быць сабою і публікаваць свае творы пад уласным прозвішчам. Правільна зрабіла, правільна падумала. Трэба быць сабою, трэба быць натуральнай. Адзін мой любімы пісьменнік твор такі напісаў выдатную кнігу пра Максіма Танка пад назвай «Натуральная клінія небасхілу». Вось трэба быць такім же натуральным альбо натуральнай. І першы верш, які быў надрукаваны ўжо пад іменем Канстанцыя Буйло, ён з'явіўся ў 19 нумара нашай Нівы 6 траўня і называўся так, пра што я мару. Я мару пра вясну, і ён так і называўся «Вясной». Як я лесам іду, ветрык дрэўцы там гне, і лес шумам вясны зважна песні пяе. Пташкі дзеткам сваім цёплы гнёзды віюць і пяюць. А як полем я іду, там над чорнай раллёй у сінім небе завіс шэры жаўранак мой. У чыстым воздусе ён швыдка крыльцамі б'е і пяе. А як лугам іду, кветным тым дываном, там жучкі, матылькі разлетались раём, з кветных чарак яны мёд салодкі там п'юць і пяюць. Куды толькі пайду, вясну хваляць усе, і што толькі жыве, ёй хвалу аддае, і пяе. Вось першы верш Канстанцыі Буйло, які мы прачыталі, і я адчуваю, што мне становіцца крыху лепей. Вось ужо менш хочацца кашляць, уже і нос як бы прачышчаецца, і горла, і ўсё. Трэба паболей чытаць яе твораў. А яшчэ, што мне вельмі падабаецца у такім стане, калі вершы Буйло рыфмуюцца з цудоўнай музыкай Кенні Бэрана, гэта сучасны джазавы піяніст, ён 43 года нараджэння, ён напісаў безліч альбомаў, шмат рознай музыкі, але што мне падабаецца ў гэтым файным імправізатары і кампазітары, гэта тое, што
тут, акрамя джазавай разняволенасці, ёсць яшчэ і строгая мелодыя, ёсць структура, ёсць вострая рытміка, і ёсць тая лёгкасць, ёсць тое, што ўласціва і вершам Канстанцыі Буйло, а ёй таксама ўласціва і вясновая лёгкасць, і разам з тым вострая структура, дынаміка, мілагучнасць і яскравая паэтычная мелодыя. І зараз хай для нас пайграе крыху Кенні Бэран, яго кампазіцыя «Тео». Яе, Канстанцыю Буйло, хутка заўважылі. У артыкуле «Глыбы і слаі» Максім Богданович пісаў, што наша гераіня абяцае развіцца ў праўдзівы асабісты талент. праз некалькі гадоў ён зноў адзначыў. Гладкая караней піша Канстанцыя Буйло. У 1911 годзе часопіс «Словенскі пржэгляд» змясціў артыкул чэшскага вучонага Адольфа Чэрны «Беларускія нацыянальныя і літаратурныя імкненні у 1909-10 годах», дзе ёсць такія радкі. Мноства спробаў, пераважна ад самавукаў і народа, апублікавала і публікуе наша Ніва яе каляндар. Большая частка ўзнікла пад уплывам Купалы. Маецца на ўвазе, што большая частка такіх паэтаў узнікла пад уплывам Янкі Купалы. І тут хочацца згадаць, кажа вучоны, Канстанцыю Буйло як адну з найбольш яркіх юных зорак беларускай паэзіі. Я думаю, нашай гераіні гэта было вельмі прыемна. І не толькі, што я адзначыў чэшскі файны даследчык літаратуры, але яшчэ, што адзначыў Максім Богданович, бо, як мы ведаем, ён як крытык быў вельмі строгі, і многія нашаніўскія пісьменнікі мелі на яго крыўду, калі ён пра іх казаў з такой вось зухаватай вастрынёй і такой рэалістычнай дакладнасцю. Мінулую перадачу мы акурат, дарэчы, завяршалі тым, што наша гераіня, наша юная Канстанцыя Буйло марыла сустрэцца са сваім кумірам, марыла сустрэцца з Янкам Купалам, і вось неўзабаве ёй гэта удалося. Удалося ў пачатку чэрвеня 1911 года. Але давайте спяшавогуле згадаем, што адбывалася ў пачатку чэрвеня 11 года. Дык вось, у самым пачатку чэрвеня у Вільню прыязджае ўжо згаданы намі Максім Богданович. Ён прыязджае упершыню ў Беларусь у дарослым сваім веку, бо, як мы ведаем, з'ехаў ён адтуль, калі ему было толькі 3 гады і больш ніколі не быў на сваёй радзіме. І вось ён прыязджае, як мы памятаем, яго вельмі гасцінна сустракае Вацлаў Ластоўскі, ён яго праводзіць у рэдакцыю нашай Нівы, там ён яму паказвае скарбы з музею Івана Луцкевіча, дзе паэта асабліва ўразілі слуцкія паясы, і затым Богданович, пераначаваўшы ў рэдакцыі толькі 1 ноч, едзе на
ўсё лета на хутар Ракуцёўшчына да сваяка братоў Луцкевіча, дзе піша нямала шэдэўраў, у тым ліку і згаданыя слуцкія ткачыхі. А паралельна ў гэты ж самы час 5 чэрвеня у мястэчку Давыдгарадок. А я там нарадзіўся, таму мы згадываем пра Давыдгарадок у чэрвені 11-го года. Дык вось, там упершыню быў паказаны беларускі спектакль. Як напісалі ў нашай ніве, адбыўся беларускі тэатр. Вось Давыдгарадку ў 11-м годзе адбыўся беларускі тэатр, і, па-мойму, тады ж і закрыўся. Вельмі хочацца, я мару, што калі я змагу вярнуцца ў Беларусь, што я змагу у Давыдгарадку адкрыць сапраўды беларускі тэатр. Быў жа ў Паневежасе файны тэатр, так? Дык чаму у нас у Давыдгарадку не можа таксама з'явіцца такі ж цудоўны тэатр? Ён абавязкова будзе. Ну а мы працягваем глядзець, што ж было ў пачатку чэрвеня 11-го года. Дык вось, калі 5 чэрвеня ў Давыдгарадку адкрыўся на адзін дзень беларускі тэатр, то тады ж 5 чэрвеня ў Вільні стараннем беларускага музычна-драматычнага гуртка была арганізавана першая беларуская маёўка. З ваеннай музыкай на чоўнах моладзь адправілася па Віліі за горад, і сярод гор у лесе маладыя людзі дапазна танцавалі і пяялі хорам беларускія песні, гулялі карагодныя танцы і ладзілі іншыя забавы. І я проста упэўнены, што сярод гэтых людзей была і наша гераіня Канстанцыя Буйло. Была бы, она ўжо гэты час жыла ў Вільні, магчыма, она ўжо вучылася на настаўніцу. Яна была вясёла, ёй падабаліся святы, ёй падабалася быць сярод людзей, ёй падабалася быць зоркай сярод гэтых самых людзей, бо яна цудоўна і спявала, і танцавала, і гэтае натхняла на яе сонечныя, яркія, жыццесцвярджальныя вершы. Ну а пакуль яна там танцуе, пакуль яна радуецца, хай нас ізноў парадуе Кэні Бэрэн сваёй наступнай кампазіцыяй. Пан Марцін, калі ласка. Мне чамусьці уявілася, што там на маёўцы быў не ваенны аркестр, а вось такія гралі барабаны, і наша гераіня вось такім вось чынам і танцавала каля вогнішча, і не адна, а разам са сваёй сяброўкай Уладкай Станкевіч. О, гэтая Уладка адыграла вялікую ролю ў жыцці нашай гераіні. Яны пазнаёміліся яшчэ ў Вішневе, калі яшчэ былі падлеткамі. Там жыла сям'я Канстанцыі Буйло, і там жа Уладка жыла разам са сваёй мамай Эміліяй Станкевіч, якая вучыла Канстанцыю французскай мове, там што паходжаннем пані Эмілія была францужанка. Уладка і Костка хутка і моцна здружыліся, і вогуле яны здружыліся на ўсё жыццё і не маглі быць адна без адной. І па ўспамінах Буйло? Тады, калі я імкнулася да самастойнага жыцця, ведаючы, як цяжка бацьку забяспечыць усім неабходным вялікую сям'ю. Уладка забрала мяне да сябе ў Вільню, дзялілася са мной апошнім кавалкам, пакуль я не знайшла работы ў тым жа дзіцячым доме, дзе працавала
працавала і яна. У Вільні я паступіла на настаўніцкія курсы. І вось акурат той самы час, пачатак чэрвеня 11 года. Дзяўчаты наскакаліся на гэтай маёўцы, наспяваліся. Ну і, магчыма, стомленая ўладка пайшла да хаты адпачываць, бо заўтра рана ўставаць у школу, там ці на курсы, ці яшчэ куды. А імпэтная Канстанцыя, пра якую заўсёды казалі, што она была нястомная, яна адправілася далей. Яна адправілася ў госці ў рэдакцыю газеты «Наша Ніва». Вельмі ветліва сустрэлі мяне там Бядуля, Цішка, Гартны, Ластоўскі. А Янка Купала? Яго яшчэ не было, але я так хацела пабачыць Купалу. Ён жа, калі мы былі зусім незнаёмы, прысвяціў мне верш «Мая думка». Гэта «Наша Ніва», 1910 год, нумар 36? Магчыма, да якая розніца, які нумар і год. Там былі такія радкі. Як ветер, як птушка, дзе сонца, дзе зоры, так рвецца, нясецца ўдаль думка моя, абымецца з небам, пакоціцца ў мора, у вялікае мора людскога жыцця. І так без упынку, то к небу, дзе зоры, нясецца, як птушка, удаль думка моя, то скоціцца ў мора, у вялікае мора людскога, забытага шчасцем жыцця. Цудоўна. Ну, а Купалы ўсё яшчэ ў рэдакцыі не было? Купалы не было. А спатканне ж у нашай Ніве было надзвычайна цёплым і сардэчным. Усе мне казалі кампліменты. Паказалі рабочы стол Купалы, там была шырокая паліца з квадратнымі гнёздамі, у якіх кожная паасобку ляжалі папкі з рукапісамі вершаў розных аўтараў. Была там і моя папка, куды ён вельмі беражліва збіраў мае вершы. Я адчувала, што ён да мяне ставіцца не так, як да іншых аўтараў нашай Нівы, і раптам... І раптам нехта ззаду, узяўшы мяне за плечы, павярнуў да сябе. Музычная паўза.
Я падняла вочы на даволі высокага сталага хлопца з хударлявым тварам і праніклівымі глыбокімі сінімі вачамі. Ён уважліва глядзеў на мяне, быццам вывучаючы. Ты, мусіць, буйлянка. Сказаў ён. Но я Купала, Янка Купала. Дык давай знаёміцца. І ён пацалаваў мяне. Пацалаваў? Што, вось так вось пры ўсіх? Гэта было так непадобна на ўсё тое, да чаго я прывыкла. Купала неяк адразу змоўк, быццам засаромеўся і ўсё глядзеў у мае сінія вочы. Павісла цішыня. І тут іранічны змітрок Бядуля пачаў чытаць адну са сваіх імпрэсій. Не бяжы за кветкай сіненькай, што на дрыгве расце. Не перадавайся думам сваім маладым і гарачым. Не пазірай доўга на маладую прыгожую дзяўчыну, бо без пары загінеш. Прападзеш, хлопча. Гаспадарка твая апусціцца. Не будзе нават чаго дамякіны прамяшаць на хлеб. Як непрытомны будзеш ты брысці па гасцінцу, і ўся вёска на цябе на смех падыме, і пальцамі нячыстымі вочы будуць тыкаць. Не бяжы за кветкай сіненькай, не бяжы, што на дрыгве расце. Ой, не бяжы. Все засмяяліся, а я не вытрымала і як дала кулаком па кучаравай чупрыні змітрака. Ой, музычная кароткая пауза. Во, гэта абаронца Купалы. Азваўся Ластоўскі. Ну, а што было далей? А далей час прабег незаўважна. Вечарам высветлілася, што ўсе мае знаёмыя выехалі на дачу, і мне няма дзе начаваць. Вы можете пераначаваць проста тут, у рэдакцыі. Прапанаваў Купала. Але гэта неяк будзе не зусім зручна, заўпарцілася я. Зручна, Купалка кепскага не параіць. Усміхнуўся Бядуля. Зусім нядаўна, вось некалькі дзён таму, у пачатку чэрвеня, Богданович тут начаваў, вунь, на той файнай рэдакцыйнай канапе. І добра, дарэчы, выспаўся. Ластоўскі, калі яго уладковаў на начлег, нашага госця уладковаў, дык не дасць хлусіць. Дадаў іранічна Бядуля, засцерагальна хаваючыся за спінай Ластоўскага. І што вы зрабілі? Выбару ў мяне не было, і я вымушана была пагадзіцца. Усе працоўнікі нашай нівы разышліся, апошнім пайшоў Бядуля, падміргнуўшы Янку. Не бяжы за кветкай сіненькай, не бяжы. Мы засталіся з Купалам адны. На другім паверсе ў кабінеце рэдактара была шырокая мяккая канапа, вялікі дубовы стол з мармуровым пісьмовым прыборам, засланы зялёным сукном. На стале стаяла вялікая прыгожая лямпа. І пакуль стаіць вялікая прыгожая лямпа, Янка Купала выйшаў, каб падрыхтаваць нейкі невялічкі сюрпрыз. Кенні Бэрэн таксама крыху для нас пайграе. Дазвольце пачаставаць вас лёгкім салодкім віном і яблыкамі. Звярнуўся да мяне шляхетны Купала. Мы селі на канапе і я папрасіла яго прачытаць вершы, якія перад гэтым бачыла ў яго папцы. Не.
сказаў Купала. И я прочитаю тебе мою новую пьесу «Паўлінка». Я з радасцю згадзілася, мне вельмі хацелася пачуць твор Купала ў яго выкананні. А Купала, як все ведаюць, вогуле не любіў нікому нічога сваё чытаць. Яму больш падабаецца слухаць, як іншыя чытаюць яго творы. І таму тое, што он сам выклікаўся прачытаць Канстанцыі Буйло свой твор, гэта было нешта незвычайнае. І тут ён прынёс вялікі рукапісны сшытак, прысунуў бліжэй лямпу і пачаў чытаць. Мне здавалася, што гэта казка. Купала, якога я ведала даўно па яго творах, пад уплывам якога пачала сама складаць вершы, сядзеў побач і чытаў мне п'есу, якую яшчэ нават не надрукавалі. Я бачыла шматлікія праўкі на рукапісы. П'еса мне вельмі спадабалася. Купала доўга чытаў сам, а потым, змарыўшыся, перадаў сшытак мне. Мы пачалі чытаць разам. І якім падкрадаецца да Паўлінкі, хоча і абняць, пацалаваць. Ці ёсць хто дома, якім пытаецца? Паўлінка бароніцца. Ой-ой, памалу, усе дома, толькі у якім, а не ўсе дома, бо паночы ходзе да маладых дзяўчат. Дадуць зараз пытлю старыя. Пазваленне ёсць гэтак позна прыходзіць? Ёсць, моя ты сакатушка-шчабятушка. Кажы толькі хутчэй, голубка моя бяскрылая, тата твой дома ці не? Бо ж сама ведаеш, якая у нас з ім страшэнная любасць. Ой, чаму ж не ведаю? Як між катом і сабакам якраз. Але, смела будь, як у Бога пад прыпечкам. Паехалі абое на торг і, пэўне, позно вернуцца, бо маняцца сякія-такія зрабіць пакупкі. Бачыш, заўтра мае быць троху хочуць, каб госці з кірмашу прыехалі. Значыцца, госці у вас будзе, вечарынка у вас будзе. Так, вечарынка быць то будзе, але не на ўсё і не ўсе на ёй будуць. Эх, Паўлінка, да я ведаю, што не ўсе будуць, што я там не буду, і мне горка на душы, як бы хто палын пасеяў у маёй душы, а ты яшчэ сваімі прытычкамі соліш. А вось вазьму на злосць, ды прыйду, што яны са мною зробяць? Зрабіць то нічога не зробіць, але і ты сам нічога не зробіш, а толькі праробіш. А ці ясна, пана Паўлінка, пазволіць мне закурыць хаця пры ёй? Ого, скуль такая делікатнасць? Рукам каля дзяўчыны дае волю без пытання, а як папяроску закурыць, так пазвалення просіць? Не пазваляю за тое. Вось і ўсё тут. А я закуру? А я не дам. А я закуру? А я не дам. А я закуру? А я не дам. Кідае шыццё Паўлінка, хоча адабраць у якіму папяросу, некі частузаюцца, бегаюць адно за адным па хаце. І раскідаюць па ложку падушкі. Падушкі па ўсёй сцэне раскіданыя такой проста пірамідамі цэлымі. Ну, годзе, Паўлінка, болей нічому ўжо без твоего пазвалення даваць волі не буду. Паўлінка. Га, ці пан якім забыўся? Як я завуся? Ды не забыўся, хацеў золаца сур'ёзна з табой пагаварыць. Аб чым? Табе пара падумаць аб тым, што трэба табе ўжо выдаць сваю ўласную кніжку. Кніжку? Але пачакайце, пані Янка, гэтага ў п'есе няма. У п'есе шмат чаго няма, костка моя любая. Але вось усяго п'есе не напішаш, а вершы твае мусіць кнігай зрабіцца. Але я не ведаю. Што ты не ведаеш? Я ведаю, у цябе павінна быць твая кніга. Ты унікальная паэтка, ты цудоўная паэтка, і я табе гэтым дапамагу. Прапанова Янкі Купалы ашаламіла Канстанцыю Буйло. І пакуль яна думае над гэтым, ізноў жа Кенні Бэран.
Гэтая музыка цудоўна ілюструе развагі Канстанцыі Буйло. Вартая на таго, каб была ёй кніжка ці не вартая. А пакуль яна думала, то яна пачала вучыцца. І дзе яна пачала неўзабаве вучыцца? Я пачала вучыцца на настаўніцкіх курсах у Вільні. Я жыла разам з уладкай, расказала ёй пра гэтага такога нечаканага купалу, часта сустракаліся з ім. Ён бываў у нас, натхняў мяне складаць усё больш і больш вершаў. Гэта для тваёй будучай кнігі. Заўсёды паўтараў ён. Вершы Канстанцыі выходзілі ў нашай ніве ўсё часцей і часцей. І сапраўды, як тут можна было пазбегнуць уплыву Янкі Купалы, яго шалёнага тэмпераменту, яго неўтаймаванай экспрэсіі. Купала любіў містыку, любіў паказваць вар'яцкае імпульсіўнае выяўленне пачварнай начной душы. І 18гадовая Канстанцыя Буйло, безумоўна, пад яго ўплывам у тым жа 1911 годзе, ў гэты самы час, стварае містычны вершаваны цуд пад назвай «Ноч». Ноч. Месяц на небе пурпурна-чырвоны. Панура так зоры гараць. А ветер летае, гудзіць як шалёны, штось гоніць, штось круціць, рве стрэхі салому, будыніны глуха трашчаць. Стрэляючы голымі ўверх галінамі, лес пошумам страшным шуміць. У вяршынах лясун разгуляўся з ведзьмамі, то розгу у іх кіне, то сыпне лістамі, то рогатам дзікім смяшыць. На рэццы ля млына, адпёршы засовы, сівы вадзянік устае, і з гукам з дна рэчкі пясок ён жвіровы нясе, насыпае ў колы жарновы і мелючы дзіка пяе. Ноч цёмная, поўна загадкавых грукаў. Штось шэпча, то зноў шалясціць. То як бы заенчы ад страшных хтось мукаў. То ўдалі хтось дзіўна працяжна загукаў і сціх. І страшна, і нудна, аж дух замірае, баіся і вочы самкнуць. Здаецца, хтось байку страшную дзесь бае. То як бы хто плача, як быццам спявае. Дрыжыш і не можаш заснуць. І не спі, пішы яшчэ, не спыняйся. Казаў мне Янка Купала ў адным са сваіх артыкулаў аб беларускай літаратуры. Ён адзначыў, што некаторых аўтараў мне амаль не прыходзіцца правіць зусім, а асабліва гэта тычыцца выдатнай Канстанцыі Буйло. У 1914 годзе я скончыла кароткатэрміновыя настаўніцкія курсы ў Вільні і пачала выкладаць у школе ў вёсцы Чаўшклі на Літчыне. І пакуль наша Канстанцыя Буйло выкладае там і радуе вучню самі файнымі інтэрактыўнымі урокамі, і зноў крыху Кенні Бэрана.
Нягледзячы на тое, што музыка была такая спакойная, начная, медытатыўная, пачатак лютага 14-го года, калі Канстанцыя Буйлоў у той самай названай вёсцы настаўнічала, ён быў дастаткова актыўны. У той самай Вільні ладзіцца чарговая тэатралізаваная вечарынка, дзе, праўда, акрамя Алеся Бурбіса, гэтага аднаго з пачынальнікаў беларускай тэатральнай справы, ніхто асабліва па-акцёрску не ўразіў ні Янка Купалу, ні Ластоўскага, які акурат і напісаў пра гэта зацімку ў нашай ніве. Ні яны не былі ўражаныя этой пастаноўкай, а Канстанцыя Буйло? А яна выкладае дзеткам у вёсцы і сочыць за культурніцкім віленскім жыццём. Шкадуе, што сама не выступіла на той вечарынцы, ось яна б паказала б, як трэба дэкламаваць вершы. Безумоўна, бо яна была вельмі артыстычная. У пачатку таго ж лютага Янка Купала публікуе сваю знакамітую байку «У мутнай вадзе», якая сёння больш вядомая як байка «Асёл і яго цень», якую Канстанцыя Буйло тэатралізавана са сваімі вучнямі разыгрывае на уроках. І тады ж Вацлаў Ластоўскі пад псеўданімам Юры Верашчака друкуе свой праграмны артыкул «Родная мова». Тэзісы яго і сёння вельмі актуальныя. Як жа адкрыецца перад намі сезамская скарбніца, калі ключ ад яе наша мова або папсован, або згублен намі? Як жа мы дабудзем укрытыя ў душы нашай скарбы, которые збіралі і акуплялі цаной жыцця і жыццёвай практыкі нашы бацькі? Як здабудзем тыя нешчыслёныя багацця думкі, паэзіі, перажыванняў бацькоў нашых, калі мы забыліся або сказілі слова, што выклікае іх? І як жа мы выкажам аздобнасць душы нашай і скуль возьмем аружжа і сілу змагання за жыццё народу, калі чароўная скрыпка, мова наша, папсаваная? Ось такія думкі чытала гэта Канстанцыя Буйло ў сваёй вёсцы на Літчыне і згаджалася. І ў гэты час, знаходзячыся адначасова і пад гіпнозам купалавай паэзіі, яна стварае свой вершаваны шэдэўр пад назвай «Курган», такая варыяцыя, пераклічка з паэмай Купалы «Курган». Ось паслухайце гэты цуд. Там, дзе быструю хвалею рэчка плыве, у даліне між цёмнага лесу, прытаіўся высокі зялёны курган пад плакучых бярозак завесай. Рож здзічэлых кустамі зарос ён увесь. Хто садзіў іх, ніхто тут не знае. Між рож камень стаіць, пазалоту з яго сцёрла часу рука векавая. А на камені надпіс «Пад тым курганом лежаць двое, хлапец і дзяўчына. Пад бярозкай зялёнай схаваны янук, Пад кустом рожы дзікай Халіна». Хто іх тут пахаваў і былі кім яны? Надпіс гэта не кажа нічога. Аб усім давялося даведацца мне ад вандроўнага дзеда старога. Шмат гадоў працякло, як было гэта ўсё. Пачаў дзед. На гары над далінай двор вялікі стаяў. У двары тым жыў пан нейкі з дочкай прыгожай Галінай. Тут бывала штоноч цэлы двор у агнях, шмат паноў адусюль наязджае, цэлую ноч п'юць, пяюць і гуляюць яны, без устанку музыка іграе. А чуць свет, раз'язджаюцца ўсе хто куды, спаць кладзецца і пан, і дружына. Як замрэ цэлы двор, адна толькі не спіць у дварэ маладая Галіна. Яна хутка ўстае, бо пад дубам ужо Янка ціха на дудцы іграе. Тут бывала штодзень стада белых авец ён на пашу ў лес прыганяе. І прыгожа ж быў Янка, хлапец хоць глядзі, твар як кроў з малаком памешана, а яго валасы чорны і цёмны як ноч, і стручочкі былі пазвіваны. Там бывала пад дубам пасядуць яны, ціха-ціха на дудцы ён грае, стада белых авечак паляжа ў круг, а Галіна вяночкі сплетае, але ж трэба ж бяды. Адзін пан малады прысылае сватоў да Галіны. Бацька рад, на вяселле склікае гасцей, хоць не хоча ісці замуж дзяўчына. У дварэ зноў банкет, п'юць, гуляюць, пяюць, рой дзяўчат маладую ўбірае. Яна ж вочы самкнуўшы на крэсле сядзіць, толькі белыя рукі ламае. После ўстала, памалу ідзе да дзвярэй,
Пачакайце, вярнуся. Сказала. На дварэ чакаў Янка. На рукі яго абамлеўшы Галіна упала. Час ляцеў. Маладая назад не ішла. Пролеталі мінуты, гадзіны. Над ракой нейкі крык. Скалыхнулась вода. Ой-ой, прапалі Янук і Галіна. Тут, пад тым курганом, бацька іх пахаваў. Скончыў дзед і закрыў твар рукою. Па сівой барадзе ў перагонку з сабой плылі ціха сляза за слязою. А скажы мне, стары, адкуль ведаеш ты ўсю гісторыю Янкі і Галіны? Тут стары памаўчаў. І, абцёршы слязу, мне сказаў. Янук быў маім сынам. Музычная паўза. Музыка спярша была такая самотная, затым пачалася дынаміка, пачалася некае жыццё, і жыццё працягвалася, таму што Янка Купала пісаў і пісаў нашай гераіне. Пра што ён пісаў? У гэты самы час ён мне напісаў, каб я прысылала ўсе вершы, якія ў мяне ёсць. Ёсць грошы. Адкуль? Пані Магдалена Радзівіл гатовая ахвяраваць грошы на твой зборнічак. Ого! Ну, праўда, она хоча, каб ты паступіла ў варшаўскі манастыр Шарытак. Але я не хачу. Да нічога пакуль ёй не кажы. Адмовіш, калі ўжо выйдзе кніжка. І ёсць лепшы беларускі мастак. Хто? Язэп Драздовіч. І ён аформіць твою кнігу. І ён, прачытаўшы твае вершы, проста закахаўся ў цябе. Але я не... І ён шыкоўны графік. І пакуль не кажы яму, што яго не кахаеш. Вялікая ўдача, што ён з намі. Адмовіш таксама, калі выйдзе кніга. Словам, усё ёсць, толькі дасылай мне вершы. З вялікім захапленнем я працавала над зборнікам па частках, адсылаючы творы Янку Купалу, які быў рэдактарам кніжкі. Часта ён прысылаў мне лісты, прасіў даць больш вершу, каб кніжка была найтаўсцейшая. Раіўся, як размясціць творы, быў задаволены назвай «Курганная кветка», пісаў, што працуе над маёй кніжкай з такім жа замілаваннем, як над сваёй. Гэта акрыляла мяне, дапамагала пісаць. Вельмі асцярожна, умела папраўляў ён рукапісы, каб не сцерці індывідуальнага стылю аўтара. І ў лістападзе 1914 года у друкарні пана Марціна Кухты выходзіць першая кніга Канстанцыі Буйло «Курганная кветка», музычная паўза.
Высылаючы аўтарскія экземпляры курганнай кветкі, Купала пісаў мне: Пасылаю табе кніжкі, зрабіў як умеў. Ну, дрэнная папера, лепшая, на жаль, не змаглі дастаць. Удзячнасць мая была бязмежнай. Я напісала яму вялікі ліст, у якім выказвала мае гарачыя пачуцці і паслала кніжку з сардэчным подпісам. Каб не Янка Купала, гэтай кнігі не было б. І сапраўды, от я ввогуле не магу прыгадаць ніякага іншага прыкладу, калі б Янка Купала так самааддана апякаў бы якога-небудзь юнага паэта ці паэтку. Настолькі быў бы уважлівы. А што гэта было? Шчырае сяброўства, каханне, жарсць, творчы альтруізм, братэрская пяшчота. Вось пра гэта мы і пагаворым наступнай серыі, дзе таксама падрабязна разгледзім сам зборнік «Курганная кветка» і паглядзім, наколькі Канстанцыя Буйло заставалася пад творчым уплывам свайго духоўнага настаўніка, наколькі яна выйшла на сваю паэзію на самастойную дарогу і што з ёй было пасля. 14 год падарыў ёй першую вялікую творчую удачу. Ён зрабіў яе ў 20 гадоў класікам беларускай літаратуры. Але неўзабаве яе чакалі і вялікія расчараванні, буры, трагедыі, новыя спадзяванні. І пра ўсё гэта ў наступнай серыі літаратурных начэй. А пакуль мы развітваемся з вамі. Да сустрэчы. Да сустрэчы, сказала цудоўная спадарыня Алена, якая для вас працавала. Таксама працавала файная спадарыня Александра, пан Марцін і я, Васіль Дранько-Майсюк, вялікі прыхільнік Канстанцыі Буйло. Я паздаравеў, я сябе цяпер хворым не адчуваю. Чытайце Канстанцыю Буйло і хварэць ніколі не будзеце. І слухайце Кэні Бэрана. Музычная пауза.